кінодрама румынска рэжысёра кэллена Петара Нецера, якая выйшла на экраны ў 2013 годзе. Прэм'ера фільма адбылася на шестьдесят63 берлінскім міжнародным кінафестывалі, дзе ён быў уганараваны галоўным прызам залатым мядзведзям, а таксама прызам фіпрысі. У тым жа годзе румынія прапанавала стужку на прэмію оскар у намінацыі лепшы фільм на замежнай мове. Але... Яна не ўвайшла ў шорт-ліст. Выканаўца цэнтральнай ролі Лумініца Георгію была намінаваная на прэмію Еўрапейскай кінаакадэміі за лепшую жаночую ролю. Фільм поза дзіцяці далічаюць да гэтак званай румынскай новай хвалій. Накірунку, які ўзнік пры канцы 1980-х гадоў пасля падзення камуністычнага рэжыму Нколая Чушеску фільмаў новай хвалі уласцівы рэалістычны змест, тэма свабоды і адказнасці чалавека, мінімалістычныя формы. І гостем кіналюбу сёння сямейны псіхіатр Анджай Кааровскі.нд Фільм сямільны, фільм пра сем'ю, якую сям'ю вы спецыяліст убачылі у гэтым фільме. Насу то роддзіна апартана маца. Гэта сям'я, сновай якой з'яўляецца маці. У псіхалогіі мы гэта называем сіндромам маці-ваўчыцы. Маці вучыць сваіх ваўчанят. Яна вучыць іх як жыць, як змагацца. Яна не дае ім быць бездапаможнымі. Калі ёсць небяспека, то яны змагаюцца побач з маці. Яны з ёй, а яна разам з імі. Але яна сыходзіць і дае ім змагацца самым Ка яны загінуць ну што ж тут у нас падобная сітуацыя як маці і ваўчыца як с сказал вялікі французскі літаратар і юррыс Трыстан Бернард разлічвай толькі на сябе і тут жа ён дадае разлічвай толькі на сябе і нават у гэтым выпадку неасабліва і то не за барзу Тоезд эгаізм маткі. Гэта архаічная маці, але ўсё яшчэ жывае на жыве во ўсёй Еўропе па ўсіх культурах а нават у амерыканской і яна не датычыце толькі белай расы вельмі часта это звязана з формай выхавання Менавіта яе звычайна старэйшая дачка у сям'і мае комплекс улюбёнай малодшай сястры бацькі і маці і калі яны самі дараслеюць але яшчэ не спеюць Бо калі спелі, б соспелі то пэўна б такога не рабілі Дыкк вось яны потым бяруць ладу сям'і то увае руки а, хіба сын дарослы сын не мае права на с своеё ўласнае жыццё хіба матці якая жадае сыну добра не можа зразумець што ён мае права таксама быць самастойным гэта не адзінае право якога людзі не разумеюць і яны не разумеюць палітычных правоў а вельмі часта самых простых людскіх правоў але гэта право зурпатара Ваолодара у выпадку гэтай маці мы кажам что гэта ладдар любіць свой народ але любіць по-свойму яна яго любіць так что прымушае житьць паводле сваіх правілаў але гэта ўжо не так проста бо у кожнага з нас есть тэндэнцыя ствараць свет паводле свайго уласнага бачання паводле сваіх пажаданняў вобраз маці-ваўчыцы гэта одно а яшчэ ёсць образ сына ён таксама разумее свет паводле Бнарда то бок свет паводле мяне мне прыгадваецца ерыамериканскі стыль свет паводле гарпа бачу так як хачу я не пагажаюся з маці але потым ёй падпарадкоўваюся калі надыходзіць час выпрабавання драматычны момант калі ўмешваецца паліцыя калі яму пагражаюць сур'ёзныя наступствы то ён маўчыць і чакае пакуль мама за яго ўсё зробіць у дадзеным фільме героі скажам так румынская эліта гэта вельмі такая вузкая каста людзей, мастацтва, палітыкі, гэтак далей у якікой ступені гэтая сям'я залежная ад соцыуму і ці увогуле залежная сям'я ад соцуму вельмі добра что вы задалі гэтае пытанне пра стандарты румынская эліта была і ёсць бо інакш не нарадзіўся бгаспадар юнеская у іх не было б трох лаўрэатаў нобелеўскай прэміі мы вельмі часта бачым гэтую краіну праз прызму міфаў бачанне турыста альбо цікача вельмі часта бачым праз прызму цыгана але румынія не такая так засталіся пэўныя элементы дыяспары узаемнай падтрымкі супольнасці нават супраць за аплату за хабар за карупцыю гэта таксама як у сённяшняй чэхі якая стала самай карумпаванай краінай Еўропы, але ж яна такой калісьці не была.раіна румынскай інтэлігенцыі быццам бы пазбаўленая гэтага рэгрэсу. гэта мелася быць вёска, а яна выяўляецца вольнай, свабоднай. Высакародная, якая прагне чагосьці іншага, праз сэрца чалавека, які пакутаваў у гэтым фільме, прамаўляе высакароднасць богаттыя людзі э, эліта апрыоры амаральныя так я б так не сказаў, гэта стэрэатып он ест в тым фільме канешне ёсць фільм зрэшты існуе у суадносінах бела чорная инакамерная мы як быццам бы подглядаем за жыццём іншых людзей як быццам мы бярем одну камеру и здымаем пачатак такі там бачно то гэта одна камера здымаем яна кідаецца отвара до да твара не бачно что адбываецца ў сярэдзіне калі ў кадры нехта адзін то мы не бачым другую асобу звычайно жыццё не такое калі мы сочым за некім пра дзірку для ключоў альбо калі мы робім фільм пра іншых то мы бачым іх у пэўным працесе у так званым амерыканскім плане і ў гэтым румынскім фільме ёсць есть ерыамериканскі план але толькі пасля першых сцен за завершшаецца бяспечная інтымнасць нараканні такая супольная маўляў хадзі сяброўка давай попляткарым і пачынаецца нормальное жыццё яно тады ўжо бачнае я хочу запытаць вас як у п психіяатра я псіхоліга, калі чалавек сутыкаецца з вялікім нішчасцем, калі ягонаму жыццю пагружае турма, ці нешта яшчэ больш можа брутальнае, кожны чалавек будзе вось так ратавацца самому ратаваць блізкіх, не агледзячы на іншых людзей чалавек здольны на гераізм і вельмі часта у цяжкія хвіліны ён здольны змагацца за іншых і сябе таксама але існуе таксама характар ён як душа, змяняется за жыццё ён фармуецца до да чав года і ўсё ты застаешся с такой душой якая ёсць а что значыць асоба спосаб адносін з іншымі людзь это тое грамадскае вымярэнне про якое вы ўзгадалі гэтая супольнасць змяняецца ўсё жыццё яна выхоўваецца гэта бясконцая змена мы соспяваем до да пэўных рэчаў увесь час дораслеем вельмі часто так здараецца то люди дараслеюць а Уіх есть пасведчанне аб нараджэнні, то і ўмалляў восемнадцать гадоў, але яны яшчэ не саспяваюць. Ка я не стану самастойным, чым хутчэй не пачну сам за сябе адказваць, а буду заежаць ад бацькоў і чым больш буду рабіць залежным дзіцям, тым больш я буду падстаўляць сябе под небяспеку яно не будзе вольным, не зможа само змагацца. чалавек не можа пераступіць гэтую рысу. Э, калі яму пагражае нішчасце не можа э, зрабіць нейкі ўчынак, дзе ля шчасця інша адракчыся але калі гаворка ідзе пра блізкага чалавека, то зрабіць гэта вельмі складана свой не кожны мае у сабе элемент гераізму, каб нешта аддаваць сябе нешта грамадскае і важнае для айчыны напрыклад гэта элемент любові, які мы не пераказваем іншаму чалавеку а аддаем яго ідэі для Бог разам з вами побач что найперш я бараню сябе і не гляжу на тое что раблю вам дрэнна но і пне і цудоўна вы самі сказал ёсць яшчэ один элемент як у брытанцў мы кажам что нехта ідзе ўздоўж тэмэмзы а у ёй нехта топіцца и крычыць памажыце памажыце а мужчына с сабакам ідзе далей шпацыруе і не звяртай на Гэта ніякай увагі і пазней зноў нехта топіцца і крычыць памажыце калі ласка калі ласка мужчына імгненна кідаецца дапамагаць бярэ выратавальнае кола і кідае яго ў ваду бо калі нехта просіць, то ён заўсёды атрымае дапамогу. А калі не просіш то мусіш альбо маліць альбо цалкам адмовіцца а ад гэтай спробы І гэта мы бачым у румынскім фільме толькі тады надыходзіць роўнасць тады маці разумее сына, Калі яна прызнае яго ў сабе, сваім сэрцам, калі перажывае нешта вельмі трагічнае, тое трагічнае, то яна і ён перажываюць, сутыкаючыся з ахвярай іншага чалавека, яго роспачы. і гэта змяняе іхя. Чалавек можа прызуняць толькі перажыўшы трагічны нейкі момант у дадзеным фільме, у цэнтры ўсяго сюжэта, ўсё і фабулы, смерць ль перажыўшы трагічна толькі с суыккнуўшыся са смерцю чалавек можа стаць разумнейшым фільм мусіць служыць фільм павінен імкнуцца да таго каб паказаць нешта нават калі ён каляровы чорна-белым святле бо інакш ён не змог бы паказаць гэты адцень але ў штодзённым жыцці так не заўсёды атрымліваецца не заўсёды трэба імгненна прымаць рашэнні і прыма іх коштам чагосьці чалавек зацягвае прыняццем рашэння адкладае яго і таму ён увесь час існуе ў сістэме комплексаў сямейнага крызісу ён не можа да яго прызвычаецца а что вы сказали гэта важно пачатку для сябе а толькі пазней для цябе у цяжкой сітуацыі я буду уцякать а не вяртаться куды я буду уцякать бо чалавек боится у гэтым фільме такі момант таксама надыходзіць хлопец увесь час уцякае і кажа мать я тебе не хочу не хочу але па сутнасці ён робіць гэта ён робіць сябе ад яе залежнайеждні Еч один вельмі цікавы момант у этом фільме ўвесь час ідзе размова пра грошы, а, пра грошы, колькі даць на пахаванне, ці можна адкупіцца за грошай. Ці, насамрэч у сучасным свеце, у сучасным грамадстве цану жыцця можна вымяраць грашымаож. Нельга Па сутнасці атрымліваецца, што на гэта няма багацця. Жыццё чалавека не вымяраецца нічым ніякай цаной. Мо толькі ў адной цане у цане кахання. Ты можешь вытрымаць, калі кагосьці любіш, ты можешьш вытрымаць нават яго смерць, але ты мусіш вельмі глыбока яго кахаць а чалавек насамрэч любіць столькі самога сябе яшчэ сарт казаў найбольш чалавек любіць самога сябе можа гэта цынічна як дадае вялікі польскі спявак і кампазітар і тое не заўсёды то не за апошняе пытанне на которое я хацеў бы атрымаць вельмі кароткі адказ наколькі гэта магчыма Якая вартасць такіх вось фільмаў для леківання скажам, псіічных захворванняў звычайных людзей, ці кіно дапамагае, ці дапаможа гэты фільм і штосьці зразумець звычайным людзям? Звычайны чалавек не рэагуепо. Звычайны чалавек не рэагуе непасрэдна на інфармацыю. Калі б ён толькі атрымоўваў інфармацыю, то не бегаў бы як заяц на чырвоным святле, трапляючы ў аварыю. Але фільм, калі ён прымушае нас моцна перажываць, калі ў тебе слёзы ў вачах, калі ты доўга думаеш пра тое, што адбылося. Ка ты ставіш сябе ў месцы герояў, то фільм вельмі моцна змяняе чалавека. Гэты фільм прымушае глыбока перажываць, Прынамсі для таго, каб зразумець. Ты не мусіш умець, але мусііш зразумець. Гэта так як з мовай. Мы размаўляем на розных мовах. Маю мову трэба перакласці, але ж мы разумеем адзін аднаго. Разумеем не таму, што нашыя мовы падобныя. Мы разумеем адзін аднаго ментальна, дзесьці глыбока ў душы, абодва. Мы павінны падыходзіць адзін да аднаго, каб паразумеецца, каб не быць да сябе агрэсіўнымі, а прыязнымі, блізкімі,няжыць стэрэатыпамі напрыклад цаню ваш матылек і он мне вельмі падабаецца але я мушу брать под увагу что не ўсе думаюць так як я люди зайздросныя некаторы кажуць вы выглядаеце лепшым ячаму я, я павінен вам помагчычаму я мушу давать вам інтэрв'ю а іншыя скажуць а что ты будешь казать я откажу за цябе так адбываецца у нашем штодзённым жыцці гэты філь ззммуша человекаа адмовиться калі ты кажешь, То я цябе слухаю і, магчыма, ты маеш рацыю наш раю Дзякуй вялікі за размову. Я нагадаю нашым тэлегледачам, што сёння гостцем кіна клубба быў вядомы сямейны псіхіатр зваршавы анджей Кааровскі, а я запрашаю вас да сур'ёзна уважліва прагляду румынскага фільма поза дзіцяці.